Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Працягнем мы наше абмеркаванне, закранем шмат пытанняў, звязаныя ў тым ліку з палітычным гістарычным досведам нас, беларусаў, тым больш, што чалавек гэты меў наўпроставае дачыненне да вот гэтай найноўшай палітычнай гісторыі Беларусі. Такім чынам, сустракайце, заснавальнік і кіраўнік вольнага беларускага універсітэта, пазаштатны дарадца Святланы Ціхановскай у пытаннях еўразійскага выбару Беларусі, экс-кандыдат у прэзідэнты 2006 года Александр Міленкевич. Добрый день, спадар Александр. Я хацеў адразу так за палітычныя рогі ўзяць нашу размову, каб вот з вами ўсё абмяркоўваць, але першае пытанне яшчэ нават мы не пачалі, але Ліпачка пытаецца, просім коротко распавесці пра працу універсітэта. Вельмі цікава. Таму давайте з гэтага і пачнем. Ну, для меня это и приемно, что с тем, чем занимаюсь, с коллегами, и есть поспехи, есть проблемы, конечно, и можем почать. Я скажу так, что такое Вольный белорусский университет. И он громко так гучно называется, але это еще не университет, але початок университета. Я верю, что будет с часом лічбовый белорусский одночасовый европейский университет. Чем мы занимаемся? Мы пропонуем нашим студентам, нашим слухачам, удзельнікам праграм прапануем курсы, якія важныя для того, каб у Беларусі рабіць рэформы. Знаете, мы будем апошнімі у нашай частцы Европы рабіць сур'ёзныя рэформы. Але, конечно, это кепска. Але з іншага боку, гэта і добра, таму што можам скарыстаць досведу. І мы карыстаемся такім досведам на наших занятках, на лекцыях, на практычных занятках. Мы карыстаемся досведам тых краінаў, што недавно увайшлі ў еўразвяз. Гэта краіны, так званыя новыя сябры. Это балтыйскія краіны, Польшча і іншыя. І мы карыстаемся іх досведам добрым, дрэнным і так далей. Потым спрабуем сказаць, а як мы бы рабілі, але ж будзем рабіць часам. Я маю надзею, што і хутка можа. Вось. І гэта вот досвед рэформаў, як іх рабіць у самых розных галінах. Там і для бізнеса, і для эканомікі, і для мясцовага самакіравання. Там курсы по паліталогіі, по історыі і культуры Беларусі. Вось. Эти курсы могуць быць і 30 гадзін, а могуць быць і 150 гадзін. Не все вытрымліваюць так много. І гэтыя курсы у нас даволі папулярныя. Мы недавно подлічылі, з якіх краінаў у нас ёсць студэнты. Я был сам так уражаны і счаслівы, доўга не заснуць не мог, што мы маем студэнтаў у 30 краінах свету. На 4 кантынентах. І гэта вот, нам такі гонар, што нават там беларусы карыстаюцца з паслугаў. Яны бясплатныя. Нас фінансуе урад Польшчы і Еўракамісія, будзем і іншых донараў шукаць. Вось. І, канешне, мы разумеем, што час бежыць, і там рэформы будуць, магчыма, і ў іншы дзень, не сёння адразу, але гэты досвед бесцэнны, таму што, калі мы скарыстаемся з яго, то пойдзем хутчэй, будем рабіць больш эфектыўна, менш будуць на нас скардзіцца, што мы там прымушаем паясы зацягваць і так далей. Беларусы маюць каласальны патэнцыял і навуковы, і адукацыйны, і інфраструктура, і досвед, і развіццё прамысловасці, сельскай гаспадаркі. Мы зробім добрыя рэформы і гарантуем кадры. Коротко ўсё ж таки, якія спецыялізацыі, якія курсы, на што ідзе скіравана, на што запрашаеце? Ну, можа, хтосьці ўжо там на наступны год, умоўна кажучы, навучальны, штосьці сабе выберан заплануе. Мы пачалі з такого, з вельмі амбітнага курсу, он называўся міні-MBA. Гэта Лодзінскі універсітэт, які 20 гадоў таму пачынаў ужо робіць онлайн-курсы. У нас навучанне онлайнавае, хаця ёсць і жывыя сустрэчы, но онлайн. І гэты курс был створаны ў свой час, вот так давно, калі толькі Польша рабіла рэформы, лепшыя амерыканскія практыкі, лепшыя цэнтры навучання бізнес-адміністрацыі дапамагалі палякам. І доўга там і амерыканцы выкладалі, і зараз дапамагаюць. І вось гэты курс мы рабілі спачатку яго толькі для тых, што ў Беларусі бізнесоўцаў, яшчэ не было 2020 года. Ну, а потым уже мы рабілі для тых, хто за мяжой,
мовай, але по-ранейшаму маем і ў Беларусі студэнтаў. Для нас это вельмі важна. Ясна, што іх могуць рэпрэсаваць, яны гэта ведаюць, мы робім усё, каб забяспечыць ананімнасць і так далей, але гэта не толькі праграма для тых, хто за мяжой. Рабілі добрыя праграмы па мясцоваму самакіраванню, лепшыя польскія эксперты, а вядома, што ў Польшы вот рэформа самакіравання, яна адна з таких выдатных просто у нашым рэгіёне. У Польшы нават калі там наверсе ідзе барацьба такая жорсткая этих партый адна з другой, і там і все это столькі эмоцый, а на нізе все вырашае мэр, и он может быть и социалистом, и он может быть и правым. Это не мае значения, важно, что он популярный и робіць добрые реформы, и у іх есть грошы на гэта, есть эксперты. Потым для нас вельмі важна самасвядомасць беларуская, ну, потому что без яе мы не адстаім Беларусь, это однозначно, пасля того, як адыдзе дыктатура. Ну, курсы по гісторыі, добрые профессора, вельмі цікавыя, все были задоволены, и там была таксама и беларуская ідэя, и самасвядомасць беларуская, як паўставала. Таксама по культуры беларускай робім курсы. Робім курсы по паліталогіі, по вот важные курсы таксама по грамадзянскай адукацыі. Вот буквально учора мы былі разам на вот этой сустрэчы беларусаў з усяго свету про новую Беларусь мова. І я шчыра скажу, вот трохи адхілюсь ад тэмы, але это супер важна, што як толькі не будзе диктатуры, а яна развалится, як усе диктатуры разваливались. И мы пачнем будаваць нашу новую Беларусь, беларускую и европейскую, основную роль адыграе грамадзянская супольнасць. Вот гэта 100%. А ў грамадзянскай супольнасці, у грамадскіх арганізацыях трэба ўвесь час вучыцца стаць прафесіяналамі. Некаторыя думаюць, што это аматарства, валанцёрства там і так далей. Нет, тыя ж законы, што ў бізнесе. І там трэба быць прафесіяналам, трэба ўмець многае рабіць, каб яна была эфектыўная, гэта арганізацыя. І мы спецыяльна такі адкрылі школу грамадзянскай адукацыі і даем, что это важно, на ўсіх курсах наших, даем сертыфікаты універсітэтаў Польшы, вядомых універсітэтаў. І гэта для нас ганарова, тому што мы нібы грамадская арганізацыя, беларуская для беларусаў з дапамогай еўрапейцаў, але разам з тым маем сертыфікацыю лепшых польскіх універсітэтаў. И университета Познанского, и коллегиум Сивитас, и университета Вроцлавского, и Варшавского. И тому эта адукация важная для перспектыў Беларусі, для дэмакратызацыі, і яна сертыфікаваная. Удакладненне ад гледача пад нікам Гэры Дэвідсон. Пытанне пра універсітэт. Які адсотак беларускай мове, на якой мове выкладання? Дзякуй за пытанне, но нема лепшего пытання для мяне. Столькі говорил, а это не сказал. У нас мы стараемся атрымаць як мінімум 50%. А вот у бліжэйшым семестры, магчыма, у нас будзе 100% курсы по-беларуску. Но мы вымушаны час ад часу рабіць і по-польску, і по-ангельску, і по-французску. Часто с перакладам і по-руску, хотя хотели бы, каб этого не было. Але не заўсёды ёсць кадры для того, каб прачытаць народнай мове. Але яны ёсць. Много беларусаў за мяжой, і таму беларуская мова прыярытэтам. Калі я кажу пра самасвядомасць, ну як без навучання на беларускай мове? Спадар Александр, я вярнуся до ваших слоў про тое, что можа быть гэта там гучна сказано універсітэт і гэтак далей, але мы робім вот то і тое. А зараз перакіну масток да больш глобальнай тэмы. Ведаеце, у нас тут, по-моему, на адным з апошніх візітаў Павел Усаў, как бы мы з ім закранули тэму, ну вот 5 гадоў фактычна з падзеяў 20-го года, і дзе мы апынуліся, і ён кажа, а апынуліся ў месцы, дзе даваліся вельмі гучныя і часам завышаныя абяцанні, і ніводнае з гэтых абяцанняў па выніку 5 гадоў не выканана. І нават справа не ў тых, што не выканана зразумела якіх прычынах, там выбары новыя, якія абяцалі зрабіць, не зрабілі, палітвязняў не вызвалілі і гэтак далей, але казалі пра мы тут зараз пааткрываем беларускія універсітэты па ўсім свеце, не адкрылі інстытуты там гісторыі, там мовазнаўства, там нечага яшчэ, нічога няма, пашпарт паабяцалі, аказаўся сувенірнай прадукцыяй. Карацей кажучы, все, што гучна не абяцалі, завышаныя абяцанні, завышаныя чаканні, па выніку нічога. Вы згодныя з тым, што па выніку нічога? Нічога катэгарычна не згодны, ну хотя б тому, што, ведаеце, я асабіста лічу, што
вялізным дасягненнем 20-го года і гэтых 5 гадоў, што прайшлі пасля, з'яўляецца тое, што беларусы ёсць, былі, а яшчэ больш будуць. Беларусы не разваліліся, не схаваліся, не заняліся толькі сваім жыццём, уладкаваннем, хаця это таксама трэба і там у Беларусі, і тут. А беларусы змагаюцца, і гэта робіць велізарнае ўражанне на нашых партнёраў у дэмакратычных краінах. Это вельмі важна, што мы такое ўражанне робім і свой дух тым самым умацоўваем, што мы існуем. Цяпер наконт абяцанняў выканання. Ну, сапраўды, шэраг праектаў, якія анансаваліся, не выкананыя. Ведаеце, часткова гэта таму, што прыйшло, і слава Богу, велізарная колькасць новых людзей. Вот таким гарячым сэрцам, з вераю то, што веры можам, пераможам. І гэтыя людзі шчыра верылі, што гэта ўдасца. Я был больш стрыманы, ну, таму што ў мяне досвед не то, што там негатыўны, але ведаю, як непроста многія рэчы забяспечыць. Ну, я вот, можа, адзін толькі прыклад скажу, для мяне лічу важны. І лічу, што вызваленне палітвязняў гэта проста суперважная, самая важная тэма для беларусаў. І там, і тут. І мы мусім рабіць усё, што можам, каб вызваліць. І робім, я лічу, даволі многа. Але хто мае гэты ключик ад камер, у якіх сядзяць нашы сябры? Ён у кішэні ў Лукашэнкі. І калі казалі, што вот Лукашэнку прымусім, дадушым, там санкцыі, не санкцыі, на кавёр выклікаем, вот там грошай не атрымае і будзе вымушаны вызваліць. А ведаеце, калі я ведаў добра, што гэта будзе суперскладана, таму што ў гісторыі Беларусі сучаснай Лукашенко заўсёды меў палітвязняў, але вызваляў толькі 2 разы і ў канкрэтных умовах. І важна сказаць, у якіх умовах. Лукашенко вызваляў у 2008 годзе, калі была анексія і агрэсія в Грузіі, і Саакашвілі, з якім я быў у сталых контактах доўгі час, ён тады званіў Лукашенку і казаў, ты мусіш адкрыцца і на захад, бо Путін з табой тое самае можа зрабіць. Таксама можа або ўсю Беларусь захапіць, або ўсё. І Лукашенко спужаўся, бо это реально, вот оно адбываецца. І тады был такі эпізод, калі Еўропа вырашыла, што трэба скарыстацца, і ў Беларусь прыехаў сам Хавьер Салана, ну, старэйшае пакаленне ведае, што это кіраўнік еўрапейскай дыпламатыі. Прыехаў у дыктатарскую краіну, дзе сядзяць там у турмах нашы сябры і так далей. І Лукашенко вызваліў. Вызваліў пад абяцанне, што будзе эканамічнае супрацоўніцтва. Паменшыцца ціск рэформаў. Другі раз Лукашенко зрабіў тое самае, і больш не было прыкладаў. Другі раз ён вызваліў усіх палітвязняў пасля 2014 года. Вядома, што тады была анексія Крыма, захоп усходняй Украіны, і Лукашенко зноў спужаўся, што можа і з ім такое можа быць. Он там уступае Пуціну, але ўладу хоча захаваць, мы ўсе ведаем. І тады ўсіх вызвалілі. І ведаеце, ці мы можам напалохаць Лукашенку, я лічу. Вот дзе пытанне. І калі ён зараз сустракаецца з амерыканцамі, мы спадзяемся, што можа гэты працэс аднак зрушыцца, то ён, думаю, упэўнены ён таму, што Лукашенко баіцца, што Путін, яго сябра, які яго утрымлівае, які фінансава, палітычна, мілітарна падтрымлівае, што ён прайграе вайну. А такое можа здарыцца. Просто у Пуціна нават могуць скончыцца сродкі. А калі сродкі скончыцца, не сможа далей весці вайну, хаця б эта прычына можа быць. І таму, калі вот так доўга я разгавару, але это пытанне, якое для ўсей дэмакратычнай супольнасці беларускай вельмі важнае. Трэба ведаць сваю бліжэйшую гісторыю, вот сучасную гісторыю. А як тады это было? А чаму зараз мы так не можам? А калі мы просто кажам, што мы хочам вызваліць, ну, конечно ж, хочам, но мы ж прыстойныя людзі, мы не можам не дбаць пра гэта. Але трэба памятаць і разумець, якія інструменты могуць гэта зрабіць. І вот пра інструменты мусіць быць размова. Вот давайте і паговорым, потому что ладно, калі чалавек без гістарычнага досведу і не ведаючы палітычную гісторыю, я маю на увазе, ну, можа цяпер там вы там нешта ёй патлумачылі, я маю на увазе Светлану Тихановскую. Яна расказвае пра інструменты, маючы на увазе санкцыі, з дапамогай якіх вот гэтых інструментаў будуць вызваляцца палітвязні. Ну, атрымліваецца, ну, чалавек не разумее, можа быць, ну, вот у яго такое уяўленне романтычнае, як это можна дасягнуць. Ну, калі пра гэта кажа Франак Вячорка,
які ну в прынцыпе как бы не абвінаваціш у тым што ён не ведае палітычную гісторыю, не ведае пры якіх умовах вызваляліся палітвязні і таксама кажа вот пра гэтыя інструменты санкцыі з дапамогай якіх мы тут нібыта зараз пачнем вызваленне, ну гучыць смешна, не? Я не думаю, что я один даю парады Светлане Тихановской. Даю, и довольно часто, и так далее. И іншие дают. И згодитесь, что Светлана Тихановская прошла какие-то фантастичные университеты. Но в университетах не вучат тому, что она сегодня умеет. Она просто стала сапраўдным лидером. И она стала лидером, якога не соромно, коли она сустракается с лепшими, самыми ведомыми политиками свету. І яна і сёння вучыцца. І калі яна робіць заявы, некаторыя, я лічу, што яны ну, не до конца рэальныя. Але гэта нармальны працэс, і ў кожнага свая школа. Я думаю, што мы павінны пазбавіцца ілюзіі асноўнай. Нам здаецца так, што вот Лукашенко кепскі чалавек. Ён нам робіць вельмі кепска. І тым, што там у краіне. Жорсткія канвеерныя рэпрэсіі, турма, гвалт. І тут спрабуе пашкодзіць у нашым жыцці і самаарганізацыі. І нам здаецца, што ну, вот, трэба зрабіць санкцыі, і яны справядлівыя, правда, санкцыі. І іх прымаюць найчасцей без нас. Там Еўропа, там Америка прымае сама па сваіх правілах, перш за ўсё для таго, каб справаздачыцца сваім выбарцам і сваім медыям незалежным, што мы гэта робім, но мы ж все ж таки якія-то меры прымаем. Але послухайте, а колькі санкцыі дзейнічаюць ну значна больш жорсткія у Паўночнай Карэі. А колькі яны там на Кубе? Десяткі гадоў. А чаму там яны не дзейнічаюць? Мы павінны задаць такое себе пытанне. Яны бы дзейнічалі 100%, і былі перамены ў гэтых краінах, але за Паўночнай Карэяй стаіць Кітай. І ён усё кампенсуе. Паўночнай Карэі, каб яна далей існавала як дыктатура. За Кубай стаял Савецкі Саюз, зараз таксама найчасцей больш Кітай. І Кітай, паколькі ён сам дыктатура, не гледзячы на поспехі ў эканоміцы. І просто ему цікава, каб это вот когорта дыктатур заставалася. І пакуль ён будзе кампенсаваць, як і Лукашенко таксама, усе страты ад эканамічных станцый, чакаць, што санкцыі вызваляць нельга. Санкцыі – это маральная зброя Захада. Без яе таксама нельга. Калі не ўводзіць санкцыі, ввогуле знішчаць все санкцыі, значыцца, так можна себе паводзіць. Можна знішчаць свой народ, можна дазваляць на расійскую анексію. Вось, таму санкцыі павінны быць. У нас просто не павінна быць ілюзіі, што санкцыямі вызвалім усіх палітвязняў. Не было такого выпадку і не будзе. А санкцыі паралельна ідуць, але мусяць быць і іншыя спосабы. І гэтыя спосабы можна абмяркоўваць, тут можна некалькі гадзін пра гэта дыскутаваць, і нам варта было б дыскутаваць. Ведаеце, што мне вот здаецца трошки наіўным у нас, вот это вот наша яшчэ недальнабачнасць. Нам здаецца, што санкцыі вот адразу дзейнічаюць, адразу пасля таго, як яны ўвялі. Но зараз уже лепш разумеем, што яны доўгатэрміновыя дзеянні маюць. Але ці мы задаем, калі абмяркоўваем праблему санкцый, а якія ўвогуле вынікі пасля ўздзеяння гэтых санкцый? Чаму мы не говорим, а это, можа, самое важное, а як уздзейнічаюць санкцыі на незалежнасць Беларусі? Ну, важнейшее пытанне. Для мяне асабіста пасля вязня другое пытанне, ці будзе Беларусь, ці захаваем незалежнасць. Ну, зразумела, што санкцыі пагаршаюць сітуацыю з незалежнасцю. Ну, это ўсім зразумела. А як уздзейнічаюць санкцыі, якія ўводзяцца супраць дыктатуры? Абсалютна справядліва, як яны ўздзейнічаюць на свядомасць людзей, на праеўрапейскую, прадэмакратычную свядомасць. Кепска ўздзейнічаюць на адносіны да дэмакратычнай апазіцыі. Горш ставяцца ў выніку санкцый, бо лічаць, што мы вінаваты, што санкцыі. Таму я б прапанаваў вот эту тэму все ж таки дыскутаваць і публічна, і не публічна, і ўвесь час ацэньваць тое, што мы робім, у тым ліку санкцыі, якія вынікі. Вот дало, не дало. Санкцыі патрэбныя. Я не знаю людзей, якія б сумняваюць у гэтым, ну, некаторыя адзінкі. Але санкцыі гэта не зброя, якая вырашыць многие пытанні. И вот этот баланс знайсці, что нам важно уводить, притым, ну давайте еще раз скажем, не мы уводим санкции. Нас слухаюць,
фіксуюць, што мы кажам, але санкцыямі займаюцца дэмакратычныя краіны, у іх свае правілы ўвядзення санкцый. Вот я такого больш шырокага погляду, менш авансаў і менш папрокаў, але думаць аб тым, што мы мусім быць дальнабачнымі і ўлічваць усе фактары і толькі па выніках ацэньваць тое, што мы робім. У гэтай сітуацыі ёсць ужо такая досыць вялікая частка дэмакратычных сілаў, якія стаяць на пазіцыі. Безумоўна, мэта вельмі правільная. Зрабіць усё магчымае для вызвалення палітвязняў. І тут яны кажуць, мы павінны звяртацца да заходніх партнёраў, да захаду, да Еўропы, каб яны змянілі сваю стратэгію, каб яны пайшлі на перамовы з рэжымам, каб яны прапаноўвалі там замаражваць санкцыі, там вяртаць дыпламатаў, усё для таго, каб ён пачаў выпускаць палітвязняў, у перспектыве і, можа быць, сцішыў рэпрэсіі. Наколькі рэальна гэты шлях? Лепш на прыкладах адказаць. Я меў дачыненне да непублічных перамоваў і падрыхтоўкі візіта вот этого Хавьера Саланы, кіраўніка дыпламатыі еўрапейскай, фізіка таксама, як я, вядомы палітык, он кіраўніком НАТО перад гэтым был, вельмі вядомая асоба. І вот ён рыхтуе свой візіт. Ён разумее, што трэба як-то Беларусь адцягваць ад Расіі, а што сёння гэта пытанне не стаіць таксама. Ён разумее, што як-то трэба перагаварыць з Лукашэнкам, і чаго ён баяўся. У мяне і перапіска з ім захавалася, увесь час мы перагаварылі. Ён не хацеў, каб беларуская апазіцыя ў гэты момант, калі ён прыедзе ў Мінск, дзеля вызвалення ўсіх палітвязняў, што сидзелі ў турме, каб беларуская апозіцыя у сваёй большасці, самыя значныя персоны, сказалі, што это здрада наших прынцыпаў, здрада ідэі, каштоўнасцяў. І ён мяне некалькі разоў пытаўся, кажа, скажи, Александр, а ці будзе беларуская апозіцыя супраць, што я прыеду і з дыктатарам? Тады это его называлі апошнім дыктатарам Еўропы, буду сустракацца. Бо мяне просто з'есть наша прэса і мне не выберуць больш на мою пасаду. І гэта і сёння актуальна вот эта тэма. А я кажу, што ведаеце, што калі вы просто прыедзеце, паговорыце, мы яшчэ не будзем ведаць до конца, што вы там гаворыце, то да, могуць. Але калі вынікам будзе канкрэтыка і ўсе апозіцыянеры дэмакратычныя, якія сядзяць у турме, выйдуць, ніхто не будзе вас папракаць. Ну так і здарылася. Але ведаеце, што он зрабіў яшчэ, калі прыехаў? Он дал интервью прессе и сказал, что я не приехал ставить какие-то умовы. Шчыра кажучы, он неправду трошки сказал. Он ставил гэтыя умовы, але ён публічна іх не зрабіў дзеля вызвалення вязняў і дзеля того, чтобы не прынізіць Лукашенко, хотя той заслугоўвае ўсяго гэтага. Але калі б ён так сказал, Лукашенко бы стал у позу и сказал, что я не хочу, каб мяне нахілілі. Ну, мы знаем гэтыя тэмы. Таму это такая гульня складаная. І бывае моманты, калі прыцішыць трэба, такое важное для нас, каштоўнасці нашы. Вот это жаданне адразу по галаве даць дзеля святой справы вызвалення. Гэта не здрада. Я не лічу, что Салана приехал, здрадзіл прынцыпамі, а еще сказал такое, что я умову не буду ставить, а была жорсткая умова, и она была выканана. Таму я закликаю усіх разумець, што гэта не парад, але мы выйшлі с лозунгамі, мы выйшлі с нашими сцягамі, і все это пераможна. Гэта складаная і вельмі часта непублічная палітыка, непублічнае дзеля вызвалення. Калі кажу, што у нас тады вязняў пры Салане вызвалі амерыканскія санкцыі, не читайце такія медыа, якія пишут про гэта. Яны просто не ведаюць, што гавораць. Мы вернемся да это просто удакладнение. Ты каментаторы у нас тут часто у наших каментаторской, і так я чую выказыванні людзей, якія тых людзей, якія на гэтай пазіцыі стаяць, там, скажем, спыненне санкцый, там, ці перамовы з рэжымам дзеля вызвалення палітвязняў, яны іх называюць, у прынцыпе, адбелівацелямі рэжыма ці людзьмі рэжыма, там, лукашыстамі тут у нашым асяродку. Вы як да гэтага ставіце такой ацэнкі? Я не думаю сёння, што трэба зняць усе санкцыі за вызваленне палітвязняў. Палегчыць гэтыя санкцыі, магчыма. І хутчэй за ўсё Еўропа, што б мы не гаварылі, так і зробіць. Таму што тут такія нераўнавартыя абсалютна канструкцыі вызвалення вязняў і тыя санкцыі, што за многія пераходы чырвонай
лініі былі введзены супраць Беларусь. Гэта мусіць быць гульня складаная. Я заклікаю не для таго, каб зараз вырашыць нашу стратэгію. Я заклікаю, каб зразумець, што вот мы чакаем, что приедзе дядька-демократ, самый вядомы ў Европе, ці там американскі вот этот демократ, і он топне ножкой, накричит на Лукашенко, тот спалохаецца и адразу отдаст ключи. Ну вот не будет такой, бо Путин стоит за Лукашенком. Вось тут гэтая гульня, и калі яны штосьці не чуюць публічна, не трэба абвінавачваць тых людзей, што зусім іншыя на вот таких закрытых сустрэчах гавораць. Галоўны вынік. А вынік быў. І не там каштоўнасці наши ад гэтага не зніклі. Таму я заклікаю да гэтага, да разумення больш глыбокіх таких працэсаў, якія адбываюцца. Спадар Александр, яшчэ один момант. Вот вы сказали, что былі толькі ў гісторыі два выпадкі, калі Лукашенко вызваліў палітвязняў. Усіх палітвязняў. Вот это важное слово. Да, усіх, але тым не менш. Просто удакладніцца. Ну, тады мы часто кажам, что Лукашенко гандлюе палітвязнямі. Але сапраўды гэты гандаль адбываецца. І што яму сёння, і хто яму сёння можа прапанаваць, каб ўсё ж такі выкупіць, выгандляваць, ці што, ну, можа, не прыгожае слово, але каб вот спрацавала гэта сістэма. Я прытрымліваюся того, что подказывае нам сучасная гісторыя. Еще раз скажу, что перш за ўсё вызваляе ўсіх палітвязняў і дае шанец нам на гэта менавіта страх Лукашэнкі страціць уладу. І вот калі зараз Путин можа прайграць, вот это момант вельмі добры. Я упэўнены, что Трамп зрабіў так, что вышлі на волю наши сябры, вот першая группа на чале с Тихановским Сергеем, что Трамп там не казаў, что мы тебе вызвалім там з-пад Путина ці штосьці, ну, прадстаўнікі Трампа. Не пра гэта ішла мова. Але гэта здарылася у выніку менавіта таких размоваў, где ён ацэньвал, а на што ему это трэба. Ці ён гандлюе, ці не гандлюе. Я думаю, что раней і цяпер ён садзіл, бо для яго патрэбна абсалютная ўлада. І гэта ўлада пахіснулася моцна ў 2020 годзе. Ён адчуў прыніжэнне, потому что ён не быў падрыхтаваны, ён адчуў, што яго прынізілі, хаця не прынізілі, ему сказалі праўду, адыходзь. І гэты страх, які тады ў яго з'явіўся, нечаканы для яго. Бо атачэнне ему не паведамляла, што такія настроі могуць быць, тым больш, што яны найбольш папулярныя, жаданне змяніць Лукашэнку. І ён у выніку гэтага набыў такі страх, у які такі комплекс, такая траўма, ён садзіць у турмы перш за ўсё, каб эту траўму лечыць, а яна не лечыцца, бо ён адчувае, што няма тых вачэй на сустрэчах у простых так званых людзей, калі з ім сустракаюцца. І ён не вылечыць этим, але ён будзе трымаць людзей перш за ўсё таму, што не таму, што там можна згандляваць. Это другасная справа, а таму, што ему трэба лечыць сваю хваробу страх. А тут страх яшчэ ад Пуціна можа быць, што той знікне, і што ж тады, а хто ж мяне Паўночная Карэя выратуе? Напэўна, не. Але зараз вы, як лічыце, пры гэты працэс вызваленняў з той ці іншай нагоды, праз тыя ці іншыя умовы, перамовы, там, прапановы будзе працягвацца ці не? Таму што, я чаму пытаюся? З аднаго боку, калі мы кажам пра амерыканскі трэк, пэўная частка экспертаў, пачытаўшы матэрыял у Таймс журналіста Шусцера, прыйшла да высновы, ну, той же самы Александр Фрыдман, прыйшла да высновы, што задача выкананая, што хацеў Вашынгтон атрымаць, ну, ці пачуць, ці там зразумець з дапамогай Лукашэнкі, ён зразумеў. Всё. Маўляў, ён і піша, што вельмі дрэнныя навіны для наших палітвязняў, таму што для Вашынгтона как бы больш не цікава працягу перамоваў, а адпаведных вызваленняў не будзе. З другога боку, эксперт фінскага інстытута Ніжнікаў сцвярджае, што у Еўропы прынцыповая пазіцыя адносна Лукашэнкі, перамоваў з ім, не перамоваў з ім, ну, дакладней, адмова ад перамоваў без выканання вядомых усіх умоваў, і яна, Еўропа, з гэтых пазіцый бліжэйшым часам не сыдзе. То есть перамаўляцца і гандлявацца без выканання гэтых умоваў з Лукашэнкам яны таксама не будуць. То есть што, не будзе вызвалення?
Я не думаю, што Еўропа мае дастатковых інструментаў, каб вылечыць фобіі Лукашэнкі. Мы пра страх кажам, перш за ўсё. Страх яна не вылечыць. Еўропа карыстаецца з магчымасці кагосьці вызваліць. І это таксама вельмі важна для гэтых палітыкаў, якія сустракаюцца з Лукашэнкам, каб паказаць, ну, бачыце, быў вынік. Гэта для апініі медыяў і выбаршчыкаў вельмі важна. Але упэўнены, што, паўтараюся ўжо, што Трамп пасылаў сваіх супрацоўнікаў не дзеля вызвалення, просто по ходу вызвалілі палітвязняў, і гэта дазволіла зрабіць легітымізацыю размоваў з Лукашэнкам, такім вот страшным дыктатарам. Таму я не знаю, ці ёсць у Захада сёння інструменты, тым больш у нас, дэмакратычнай супольнасці, каб прымусіць Лукашэнку з зняццём вот гэтага страха, што ён можа пазбавіцца ўлады па розных прычынах. Я не знаю, ці ёсць у нас такія інструменты. Я без іх, вот шчыра кажучы, не вельмі веру. І яшчэ адна рэч, вот я ўспомніў адзін факт, таксама вельмі важны для тых, хто не зусім адчувае, як такія выбары, як такія вызваленні адбываюцца. Салана, калі прыехаў, не патрабаваў. Ён казаў, што я не зраблю гэта, як бы вы хацелі, чтобы это был пачатак круглого стола апозіцыі і Лукашэнкі, што вот я прыехаў, я вас пасадзіл, там навучыў, што вот трэба ісці да дэмакратыі, вы ўсе паслухаліся, і рэжым, і дэмакраты, і пайшлі наперад. Але ён зрабіў такі вельмі важны жэст. Раніцай, калі ён прылецеў, то ён сустрэўся з апозіцыяй. І паказаў Лукашэнкі, што спачатку з апазіцыяй это яго партнёры, а потым пойдзе туды з ім і маўкліва для публічнасці вызваліць палітвязняў. І тое самае зараз можа быць. Я не зусім разумею, як нас могуць усадзіць, ну, нашыя партнёры цывілізаваных краінах з Лукашэнкам за перамовы наконт вызвалення палітвязняў. Таму што мы запрапануем дыктатару? Это заўсёды гандаль, ну, вот, ну, падабаецца, не падабаецца. Ну, у нас няма чым пагандлявацца. У амерыканцаў ёсць, у еўрапейцаў ёсць. Слушна вы кажаце, што еўрапейцы не адступяцца ад санкцый так лёгка, як амерыканцы абяцаюць. Бо амерыканцы зараз такі трохі бізнесовы падыход для каштоўнасцяў. На першым месцы ліберальныя рэчы, там, і бізнес, а еўрапейцы не. Яны, ну, кляліся, бажыліся, што гэта будуць санкцыі, таму што парушаюцца каштоўнасці ў цэнтры Еўропы і так далей. Таму нелёгка знайсці. Гэта не значыцца, што не трэба працаваць. Мы мусім аб гэтым гаварыць і дзейнічаць. Проста настолькі складанае пытанне. І яшчэ раз паўтару уже, можа, трэці раз. Давайте все ж таки паглядзім на нашу гісторыю, она не такая доўгая, як гэта ўдавалася ў розныя часы, вот на працягу дзесяцігоддзяў, але гэта той же Лукашенко. І больш слабы Лукашенко, і больш напалоханы Лукашенко, але Лукашенко той же. І тое, што з ім працоўвала, трэба выкарыстоўваць і зараз. Можа, ёсць і іншыя магчымасці. Вам прыйшлі словы прычым праз данат. Людзі нават, бачыце, не пашкадавалі, каб вывесці на экран гэтае сваё паведамленне. Прывітанне, спадар Міленкевіч, ад вучняў. Моцнага вам здароўя, дзякуем вам за працу і вашу пазіцыю, піша Серж. А я не могу не прокомментовать. Ведаете, я же все ж таки, но по походжанню не политик, их не бывает по походжанню. Я не громадский деяч по походжанню, и я физик, я выкладчик. А в 2000 году меня попросили из университета, потому что я стал кіраўніком кампании Семена Домаша светлой памяти, родзівскага кандидата ў першых выборах при Лукашенко. І калі я доходил з університету, у меня слезы на очах. Калі зараз меня запрашаюць добрые университеты, я и в Оксфорде читал, и у Берлине, вот, и у Сорбоне, и у Варшавском университете, вот и сегодня. И мне кожный контакт со студентами – это такое счастье, бо я все ж таки выкладчик. Я выкладчик, я наставник. А зараз меня кличут не физику выкладать, натурально, а меня кличут там про политологию, про Усходнюю Европу, про перспективы, про декоммунизацию и так далее. Я не шкадую, конечно, але мне хочется сказать вялікі дзякуй, что вы меня памятаеце. Вось, я таксама самыя добрыя ўспаміны о розных пакаленнях моих студентаў і многіх памятаю по прозвішчах. Вось, это золотые часы.
Давайте мы працягнем нашу тэму. Вось бачыце, мы тут закранули одну самую галоўную тэму сённяшняга і не толькі сённяшняга і заўтрашняга, відаць, дня. Гэта вызваленне палітвязня. Вось такое бачанне у спадара Александра, наколькі мы тут уплываем і як ввогуле можа адбывацца гэты працэс. А другая тэма, якую таксама зараз актыўна абмяркоўваюць, гэта нацыянальны дыялог. Я працытую коротко тое, што напісала у сваім тэлеграм-канале Роза Турарбекова. Нацыянальны дыялог трэба пачынаць. Я гляджу на гэта ў гістарычнай перспектыве. Дамаўляцца давядзецца, інакш будзе зусім хрэнова. Першае паглынанне Расіі, другое краіна старыкоў і сілавікоў. У грамадзянскую вайну я не веру, але і такі сцэнарый не варта скідаваць з рахункаў. Ну, там можна далей чытаць, калі ласка, там хто жадае, можа зайсці на тэлеграм-канал спадарні Розы Турарбекавай, але ваша, ўсё ж таки, мы з вами прыгадывалі гэтыя круглыя сталы, там перамовы, нібыта там дыялогі паміж апазіцыяй і рэжымам на фоне узгаданага. Ці верыце вы у магчымасць рэалізацыі вось гэтай ідэі, якую агучыў Дзеніс Кучынскі пра нацыянальны дыялог? Сам офіс Светланы Тихановскай таксама кажа, што трэба как бы раздзяліць гэта на два дыялогі. Адзін дыялог ці магчымы, як яго рэалізаваць зараз сённяшняй уладай, а другі дыялог, як яго зрабіць ужо больш рэальны пасля адыхода дыктатара. І, канешне, это розныя дыялогі. Я лічу, што пры ўсёй нашай ненавісці да дыктатуры, да гвалту, да знішчэння права Беларусі жыць у свабодзе і незалежнасці, усё роўна мы павінны падыходзіць да гэтых пытанняў дыялога перш за ўсё з пункту гледжання інтарэсу краіны. Вот думаць пра краіну, думай пра Беларусь. У мяне быў сябра, не магу назваць яго прозвішча, вельмі блізкі сябра, з якім вялікі дэмакратычны шлях прайшоў. І ён казаў, што нам, канешне, трэба змагацца да канца з дыктатурай. Але не дай Бог, што пад абломкамі дыктатуры не стала Беларусь. Это падобна, это тэма тая, што і спадарня Роза Турарбекова кажа. Я падзяляю яе погляд. Трэба думаць, анансаваць, спрабаваць, дэкляраваць хаця б, што мы дамова здольныя. Канешне, на умовах каштоўнасцяў, перш за ўсё, беларускіх. Я чаму не хачу катэгарычна, не знаю, ці мы здолеем, але не хачу гвалтоўнага, крывавага сцэнара. Вельмі проста скажу. Вот глядзіце, калі суседнія нашыя краіны, былыя сацыялістычныя краіны і 3 рэспублікі Савецкага Саюза, балтыйскія краіны сённяшнія, калі яны ішлі ў Еўропу, где быў самы лепшы поспех? Вот якраз там, где удалося спрагназаваць і рэалізаваць дыялог. Где быў самы горшы? Румынія. Ненавістны, страшны дыктатар, крывавы дыктатар Чаўшэску. Настолькі ненавідзелі, што не ўстрымаліся, отвели ў падвал разам з жонкай і там крывава расстралялі. Лічылі, што справядліва, ён заслугоўвае смертнага пакарання. І мелі права на такое, таму што тое, што там вытваралася, вядома. Але пасля гэтага Румыніі было цяжэй за ўсе іншыя краіны пабудаваць новую Румынію, дэмакратычную еўрапейскую Румынію, зараз ужо ўдалося. Але часу на гэта было патрачана значна больш. Палякі, нашы суседзі, гісторыю іх мы лепш адчуваем, лепш знаем і так далей. Но палякі таксама маглі пайсці са сваёй салідарнасцю ў 10 мільёнаў напэўна, на такое паўстанне, як яны рабілі ў часы гітлераўскай акупацыі ці ў час там паўстання Каліноўскага, у іх это студзеньскае паўстанне. І яны іх прайгралі, але ганарова выступілі і даказалі, што ў іх ёсць воля. І сёння гэтае паўстанне узмацняюць дух палякаў. Но палякі, калі вырашаўся лёс краіны і перш за ўсё ці ўвойдуць расійскія танкі, калі пасля военного становішча, калі вялікая эміграцыя, падобныя на нашы працэсы, аслабла салідарнасць, аслабла польская вера, было расчараванне і так далей, падобна як мы.
І палякі, не гледзячы на гэтыя рэпрэсіі, якія былі таксама ў Польшчы страшныя, доўгія камуністычныя рэпрэсіі, яны пайшлі на круглы стол з тымі, у кого нават рукі былі ў крыві. Ну, умоўна, ярузельскі генерал, кіраўнік дыктатуры апошняй польскай, ён спатрэбіўся на гэтым круглым стале, хаця ён даваў приказы, ну, як мінімум адабрял іх расстрела рабочих, якія выходзілі з пратэстамі. А чаму яго на круглы стол усё роўна ўзялі? Таму што ён сказал Кремлю, што не трэба ўводзіць танкі, мы самі разберемся. Ну і гэта был варыянт круглого стола, потым вольных выбараў, там пара не зусім яны былі сумленныя, але з трэскам праіграла ўлада і пайшла вот Польша дэмакратычная. Вот глядзіце, і я разумею, што у некаторых рэчах, ну, цяжка на гэта пайсці. Ну, як можна прабачыць тым людзям, якія з крывёй на пальцах, як можна прабачыць садзяцца за стол? Палякі гэта тлумачылі, што это трэба было для таго, каб Польша хутчэй себе скінула вот эти аковы камуны. І да сённяшняга дня, ну, поверьте мне, да сённяшняга дня я контакту з польскімі палітыкамі, эта дыскусія ідзе. Бацька недаўняга прэм'ера Маравецкага был кіраўніком вот этой радыкальнай часткі солідарнасці. Она называлась воюючая солидарность, вальчонца солидарность, борющаяся, змагаючаяся солидарность. І ён недавно адышоў жыцця, і ён до конца жыцця был упэўнены, што гэта была здрада круглы стол. І меў права на гэта. Ён стаяў чыста на маральных пазіцыях. Ён сказал, што вы здрадзілі, таму што вы адмовіліся ад таго, што было так важна для нас у гэтай барацьбе. І таму я скажу, я ўвесь час заклікаю разумець, што розныя бываюць сцэнарыі. І не заўсёды удаецца стаяць толькі на маральных. Бывает, гэтыя маральныя каштоўнасці трэба абавязкова рэалізоўваць, але ў пэўным сэнсе пайсці на кампраміс, які можа выглядаць нават амаральны дзеля захавання краіны. Вот цяжка гаварыць гэтыя словы, правда? Але калі ты думаеш, што краіна можа знікнуць у расійскай імперыі, калі мы згубім незалежнасць, я думаю, што можна пайсці на такія ўступкі дзеля народа, дзеля сябе, продкаў нашых. Але вот я акурат таки падрыхтаваў адпаведнае пытанне ў працяг гэтай тэмы, але не буду казаць, што адзін я такі разумны. Вот фактычна наши гледачы сваімі словамі, але мяне падтрымліваюць. Вожык Патрыёт піша: дзіўна, што пра дамоўленасці і дыялог кажа выключна пра дэмакратычны бок, ад рэжыма нібы абсалютна яго ўсё задавальняе. Гаррі Дэвідсон, параўнанне параўнанне неадпаведнае. Лукашенко не збіраецца садзіцца за стол ці ні з апазіцыяй, ні з беларусамі. І сапраўды, мы-то кажам, мы разважаем пра нашу гатоўнасць, пра тое, што мы гатовыя дзеля захавання пайсці. А яны гатовыя, з кім мы там будзем садзіцца? Ён нават не ярузельскі. Я нават не пра нацыянальную нейкую такое разуменне каштоўнаснае. Ярузельскі быў палякам. Для яго польскасць была натуральная, і інтарэсы Польшчы былі натуральныя. Гэты невядома хто. Яму інтарэсы Беларусі, яе незалежнасць, калі пытанне пра ўладу ідзе. І дзе вы бачыце прыкметы, што ёсць нейкая гатоўнасць, нават не пра яго кажам, а про рэжыма на размовы з кім? Што мы ад іх чуем? Становіцеся на калені, паўзіце, прасіце прабачэння, адсядзіце, і, можа быць, пасля мы вам дазволім жыць спакойна. Што не факт. Вельмі добрая тэма, вельмі важная, просто каб мы яе прапрацавалі, прадыскутавалі і разумелі, што рэальна, што нерэальна, што дэкларатыўна нерэальна, але патрэбна. Тут таксама так. Вот глядзіце, пачнем, напрыклад, з 2020 года. Вот я верил, што мы пераможам. Я лічу, што мы не прайгралі, але і палітычна не выйгралі, таму што ўлада засталася ў Лукашэнкі. І ці мы маглі выйграць? Был момант, калі я, чалавек трохі і скептычны і асцярожны ў такіх ура-прагнозах, што я паверыў, што гэта магчыма. І ведаеце, калі это здарылася? І нават не ў выніку мінскіх падзеяў. Калі ў Гродні выйшла больш за 40 000 людзей, не раз, а это прапорцыйна нават больш, чым у Менску. І
кіраўнік вобласці, ну, губернатарам мы яго не называем, тому што это іншая катэгорыя, але кіраўнік обласці Краўцоў такі быў. І ён запрапанаваў дыалог. Я пачатку подумал, што ён это ўзгадніў з Лукашэнкам, бо нічога не можна рабіць без Лукашэнкі ў гэтай сістэме беларускай сённяшняй улады. Але падобна, што не ўзгадніл. Можа, ўзгадніл, але не до конца. І дэмакраты гродзенскія ўжо падрыхтавалі дэлегацыю, якая пойдзе на размовы. Пойдзе на размовы не о здаче улады адразу, але о пэўных рэчах, якія важныя для абодвух бакоў і як можна развіваць краіну інакш. І яго даволі хутка прыбралі. Его отправили на пенсию. Слава Богу, что не покарали турмой, бо оказался человеком, ну, дальнобачным. А я калі казаць зараз, ці Лукашенко здольный на диалог? Категорично не верю. Лукашенко не здольный, бо что такое диалог? Это сдаться. Как он каже, вот нахилят меня, а я не хочу нахиляться. Ну, ён на гэта не здольны. Але ці варта говорить про диалог? Вельмі важно. Таму што, знаеце, вот тое, што адбылося ў гародні тады, калі улада запрапанавала дыалог на найвышшым там абласным узроўні, гэта ж все ж таки тое, што ў іншых краінах постсавецкіх, постсацыялістычных давала магчымасць перайсці ў іншую фазу развіцця і напачаць нацыянальны дыалог. І калі мы кажам, што прыходзілі часта ў рэспубліках постсавецкіх, ну, возьмем там тыповы прыклад блізенькі для нас, это Літва, Бразаўскас, былы першы секретар партыйны, вось, але, як вы слушна кажаце, ён был больш літоўцам, чым камуністам. І вось ён стаў першым прэзідэнтам і не кепскім прэзідэнтам. І такія прыклады ёсць. Это калі мы кажам пра дыалог, это кажется, што мы кажам грамадству, тым ліку уладзе, што мы не з рагамі і не з аўтаматамі ідзем да вас. Тыя людзі, што не рабілі злачынства, нема вот этой вот преславутай крыві на руках, яны могуць застацца пры ўладзе, і камунальшчыкі могуць, і будаўнікі могуць застацца, і настаўнікі, якія не ўдзельнічалі ў злачынствах у час выбараў. То есть трэба падаваць сігналы, што не крыві нам трэба, і не помсты, нам трэба справядлівасці, а суды будуць над тымі, што парушалі нават лукашэнкаўскія законы. І вот гэта таксама шлях да падзелу номенклатуры. Пакуль Лукашенко есть, ні адзін з іх сёння нават вусна не прыйдзе яму і не скажа, што я не згоден з такой палітыкай, прапаную іншую. Там настолькі санітарная ачыстка, такая негатыўная селекцыя адбылася, што нават калі яны многія і думаюць, што варта думаць о заўтрашнім дні, і такія сігналы ёсць, што многія з іх думаюць, што будзе пасля Лукашэнкі, сёння ні адзін з іх не то, што на круглы стол, увогуле будзе толькі паддаківаць. Але будзе момант, Лукашенко адыходзіць, ну, усе дыктатары уходзяць, і ён адыдзе. І ў гэты момант нам не трэба спрабаваць замяніць усіх, хто сёння ў кіраўніцтве. Мы 100 разоў пра гэта казалі. Наадварот, прафесіяналаў трэба захаваць, бо ў нас няма столькі людзей, каб номенклатурныя пасады запоўніць. Але ну, павінна быць справядлівая ацэнка тых дзеянняў, што сёння ва ўладзе робяць перш за ўсё сілавікі. Гэта безумоўна. І таму я кажу, што размаўляць аб гэтым вельмі важна, каб не было гэтага страху ва ўладзе, бо тады яна гуртуецца вакол Лукашэнкі яшчэ мацней, кансалідуецца, калі мы не пасылаем такія месседжы. І я лічу, што это правільна. А ці яны рэальны? Ну, з Лукашэнкам нереальны этот сцэнар. Давайте мы на завяршэнне нашай размовы закранем яшчэ вось такую тэму. Вот вы сказали, нам ўсё ж таки трэба нацыянальны гэта дыалог, і нам трэба прадэманстраваць, што мы умеем дамаўляцца. Слухайте, мы говорим про нейкая здольнасць і ўвогуле патрэбу дамаўляцца на нацыянальным узроўні, а самі не можем дамовіцца на ўзроўні вось нейкім сваіх нават дэмакратычных сілаў. Паглядзіце, што адбывалася учора на канферэнцыі Новая Беларусь, калі людзі пачалі выказваць пэўныя там іншую адрозную ад мейнстрыма пазіцыю, тая ж самая там Ліза Пракопчык ці Александр Кнырович, калі яны пабачылі, што іх пазіцыю не падзяляюць не толькі ўдзельнікі іншыя дыскусіі, панелі, а ў зале пачалі там выказваць супраць, што нават прымусіла і аднаго і другога ўстаць і сысці. То есть прадэманстравалі негатоўнасць чуць, разумець і прымаць пазіцыю іншага. То пра што гэта сведчыць? Ці не падаецца вам, вот вы тут казалі зараз пра вот
что нейкая такая лукашызацыя той часткі дэмсілаў, якія кажуць пра неабходнасць перагарнуць старонкі з Лукашэнкам дзеля вызвалення палітвязняў, што і тут таксама пэўная такая умоўная лукашызацыя дэмсілаў адбываецца, няздольнасць чуць, нейкае забранзавенне, ці яшчэ што. Я думаю, што гэта таксама натуральная сітуацыя, бо я сам себе задаю пытанне. Калі такое адбываецца, оно мне зусім не сімпатычна, калі людзі з іншым поглядам, нават калі яны ў меншасці адчуваюць, што іх не хочуць чуць, там закрыкивают. Не. Я хочу сказаць, што, слухайте, а ці мы жылі ў дэмакраты? Вот я калі ацэньваюць украінцамі, асабліва эта размова, украінцы говорят, а вы такія-сякія, вось мы выйшлі 2 разы на Майдан, нам прэзідэнт не падабаўся, мы яго замянілі, на нас напалі, мы абаранілі Кіеў. Абсолютно правду кажуць. Але украінцы жывуць з самага пачатку развала Савецкага Саюза, распада, лепш казаць, Савецкага Саюза, яны жывуць у дэмакратыі. У іх з 91-го года дэмакратыя недасканалая, у іх алігархі, але ў іх сапраўдныя выбары, моцныя партыі, незалежныя канкуруючыя медыа, а мы жылі ў дэмакратыі 3 гады. Потым прыйшоў Лукашенко, і вось больш за 30 гадоў. Таму у нас няма школы дэмакратыі, а дэмакратыя – это якраз павага да меншасці. Там кіруе большасць, але меншасць слухаюць і не прыніжаюць, і не закрыкиваюць іх там. Гэта проста непрымальна. У нас няма палітычнай культуры. Мы трошки усе дыктатары, бо мы з дыктатуры ідзем, то з савецкай дыктатуры, там, з камуны, то зараз вот гэтай лукашэнкаўскай. Нам трэба вельмі сур'ёзна вучыцца, як вот гэтыя прынцыпы, якія нібыта для нас такія прынцыпова важныя, і мы хочам, каб краіна на этом пабудавана, як нам вот сёння это выкарыстоўваць. Это вельмі сумна, калі мы хочам, чтобы все падпарадкоўваліся, таму што, ну, конечно, я самы мудры, я самы лепшы, а тым больш, што я ўжо вот маю ўладу ў апазіцыі. Шчырэйша скажу, няма ніякой улады ў апазіцыі. Вот Ціхановская, яна лідар. Лідар, таму што мае легітымнасць. Правда, выйграла выборы, мы не сумніваемся, і на Захадзе таму ее прымаюць. Яна прайшла універсітэты, сёння вельмі разумны, адукаваны чалавек, дасведчаны, ні ў кого такого досведа няма, як у яе. Яна справілась з гэтым. Але у Ціхановскай таксама няма многіх досведаў, якія патрэбныя. Яна будзе іх набываць яшчэ і далей. І я думаю, што нават тым, што ў грамадзянскай супольнасці і тым, што называюць себе палітыкамі, таму што яны аказаліся ў каардынацыйнай радзе. Трэба зразумець, што мы сёння усе, калі і палітыкі, то толькі трошачкі. А па-сапраўднаму мы ўсе актывісты і лідары грамадзянскай супольнасці. Пакуль у нас няма рэальных выбараў, на якіх палітыкі маюць выйграць, рэалізаваць свае праграмы, сваёй партыі, свайго рэгіёна і штосьці зрабіць, мы без выбараў, у нас нават зямлі пад нагамі сваёй няма. Мы грамадзянскія актывісты, мы змагары за правы чалавека і са ўсімі выцікаючымі з гэтага. Таму нам трэба вучыцца, і можна называць себе кім заўгодна, але нам школы не хапае. Я зноў вяртаюся не таму, што хочу пахваліць там нашыя праграмы, а мы спецыяльна з гэтай прычыны у мінулым годзе арганізавалі школу грамадзянскай адукацыі. І это такая для нас класная праграма. Мы вучым, як зрабіць нашы ініцыятывы. Там называлі ж лічбы больш за 1000 ініцыятываў па ўсім свеце. І трэба вучыцца, а як зрабіць дасканалай, як зрабіць сучасную эту грамадскую дзейнасць. Бо яна мусіць быць прафесійнай, нягледзячы на тое, што часта валанцёрская. Як зрабіць, як кіраваць фінансамі, як арганізаваць менедж, як пазбавіцца канфліктаў. Там таксама ў гэтай школе ёсць спецыяльны курс, павага да іншых думак і так далей. Нам гэтай школы вельмі не хапае. І тым, хто зараз у радзе там ці офісе Ціхановскай можа не хапаць, хаця яны самыя дасведчаныя людзі могуць быць. І тым, што проста ў розных арганізацыях. Я учора напрыканцы, калі ўжо выйшаў, падышла да мяне сімпатычная вельмі дзяўчына, Яна кажа, а я з Злучаных Штатаў. Я кажу, так здалёк і так далей. Она кажа, просто вот спыніла вас, хочу падзякаваць за тыя курсы, што мы у вас праходзім па грамадзянскай супольнасці, як яе арганізаваць і эфектыўнай зрабіць. І я перед гэтым плаціла вялікія грошы ў амерыканскім універсітэце і падобныя рэчы. Но там была вельмі класна, але суцэльная тэорыя.
А у вас практыка і канкрэтыка, у вас больш трэнінг, чым навука лекцыйная. Я кажу, для нас такі гонар вашыя словы, ну просто аж крылы вырастаюць, хочется і далей працаваць. І я просто агітую не абавязкова ў нас вучыцца. Ёсць спосабы, ёсць много таких школ на розных грамадскіх з трэнерамі выбітнымі, якія зараз тут за мяжой працуюць, могуць онлайн працаваць для тых, хто ў краіне. Давайте вучыцца. Учиться и павазе, и культуры, и разумению, а что ж такое громадская организация, что такое политичная деятельность, мы этого не разумеем. Мясцовое самокіраванне. Бо мы, калі прыйдзем до выбораў, на якіх вырашыцца лёс Беларусі, а это будуць першыя і другія выборы, ну, значна лепшие, больш дэмакратычныя, нам трэба будзе іх выигрывать. И калі мы не можем патлумачыць, а будем выкрикивать только лозунги, нас не абяруць. А выигрываюць популисты, якіх Москва прызначыць. Вот таму я закликаю быць стрыманымі, вучыцца палітычнай культуры і ўвогуле культуры. Свядомасць сваю беларускую павышаць, гэта страшэнна важна. І разумець, што ніхто акрамя нас. Важна, што ёсць партнёры, але толькі мы. Але каб разумець, хто мы і што рабіць, давайте вучыцца. А час такі, што калі не вучышся, праз месяц могуць састарэць твае веды. Ну, так же это ўсе кажуць, і ўсе нібы разумеюць. Давайте рабіць. Бачыце, як мы так вот прадуманна, хітра, а хоць і выпадкова, але закальцавалі нашу размову. Пачалі з адукацыі універсітэта і завяршылі ім, таму што сапраўды адукацыя гэта вельмі важна. Адукацыя як такая вось акадэмічная, так і адукацыя жыццёвая. Гэта сапраўды вельмі важна. Важна ведаць гісторыю, каб будаваць сваё будучае. Дзякуй вялікі. Александр Меленкевич быў з намі, і я яшчэ раз нагадаю, будзе ў нас тут спасылачка, ці можа ўжо ёсць, на вольны беларускі універсітэт. Сапраўды вучыцца вельмі важна, курсы бясплатныя, курсы цікавыя, курсы, якія трэба ўсё ж таки прайсці для большага разумення жыцця, палітыкі і нашай будучыні. Да сустрэчы ўсім, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады, ставьте падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь! Жыве вечна!